Лукашенко подписал указ об будаўніцтве объектов сотовой сувязі. Сцвярджаецца, что документ мае на мэце спрыяць развіццю тэлекамунікацыйных тэхналогій і палепшыць дасяжнасць ды якасць мабільнай сувязі для беларусаў. Цяпер мабільныя аператары змогуць уводзіць свае вышкі ды іншую інфраструктуру адначасова з будаўніцтвам жылых дамоў і камерцыйных аб'ектаў. Зямля пад гэта будзе выдавацца без аўкцыёнаў і арэнднай платы. На ўзвядзенне аб'ектаў сувязі не патрэбныя будуць папярэднія дазволы. Ацэнка іх уздзеяння на навакольнае асяроддзе таксама праводзіцца не будзе. Усталяванне тэхнікі мабільных аператараў на ўжо пабудаваных аб'ектах цяпер будзе праводзіцца ў спрошчаным рэжыме. Беларуская амбасада ў Іспаніі акажа дапамогу грамадзянам нашай краіны, вызваленым напярэдадні з працоўнага рабства. У МЗС цяпер удакладняюць інфармацыю пра пацярпелых беларусаў. Напярэдадні цывільная гвардыя Іспаніі правяла рэйд па нелегальных вытворчасцях тытунёвых вырабаў у правінцыях Малага, Кордаба і Севілья. У выніку аперацыі былі вызвалены 18 працоўных мігрантаў, грамадзяне Беларусі, Кітаю і В'етнаму. Рабочыя прыехалі ў краіну 4 месяцы таму для працы на будоўлі з заробкам каля 3000 еўраў, аднак на месцы ў іх адабралі дакументы і сродкі сувязі, пасялілі ў антысанітарных умовах і прымусілі працаваць па 12 гадзінаў на сотні. Праца палонных не аплачвалася, пры тым, што дзённы абарот нелегальнай вытворчасці складаў каля 2 мільёнаў еўра на дзень. Генеральная прокуратура перадала ў суд справу супраць удзельнікаў маштабнай міжнароднай сеткі махлярскіх кол-цэнтраў. На лаве падсудных апынуцца 55 особаў. Мошеннические колл-центры располагались на территории Республики Беларусь, Российской Федерации, Кыргызской Республики. Механизм их преступной деятельности заключался в следующем. В сети интернет размещалась ложная информация о возможности получения прибыли от инвестирования в деятельность несуществующих финансовых компаний. С гражданами связывались участники преступной организации, которые различными способами побуждали потерпевших переводить как можно больше денежных средств. Как только инвестор намеревался вывести заработанные денежные средства, под различными предлогами ему в этом отказывалось. Дзейнасць беларускай часткі махлярскіх кол-цэнтраў была спыненая ў 2024 годзе. Міжнародная групоўка мела добра арганізаваную і разбудаваную структуру, у якой акрамя непасрэдна махляроў працавалі нават аддзелы IT-суправаджэння і кадраў. Памер шкоды, нанесены махлярамі, папярэдне ацэньваецца на 2,5 мільёна рублёў. У хадзе следства з часткаю падазраваных дасягнулі да судовай дамовы. Ім змянілі захаду ўтрымання. Канцэрт скончыўся, аднак гісторыя працягваецца. Затрыманым на канцэрце Макса Каржа ў Варшаве неўзабаве прад'явяць крымінальныя абвінавачанні. У Міністэрстве ўнутраных справаў і адміністравання Польшчы папярэджваюць, не абыдзецца і без дэпартацыяў у краіну паходжання. Кіраўнік ведомства Марцін Кірвінскі заявіў, што ўсе, хто парушыў закон, будуць пакараныя. Агулам за розныя злачынствы і правапарушэнні падчас канцэрту затрымалі 109 чалавек. Абвінавачанні датычаць захоўвання наркотыкаў, праносу на стадыён піратэхнікі, уварвання на месца правядзення масавай імпрэзы, а таксама парушэнне цялеснай недатыкальнасці працаўнікоў аховы аб'екту. Акрамя таго, 50 чалавек аштрафаваныя на агульную суму больш чым $3000 у эквіваленце. Адзін з буйных айчынных пасажыраперавознікаў адмяняе бальшыню рэйсаў паміж Беларуссю і Літвою. Прычынаў такой захады ў кампаніі не называюць. Кампанія «Еўролайнс» адмяніла на сёння 12 жніўня 20 з 26 запланаваных рэйсаў. Паведамленні пра адмены пачалі прыходзіць і пасажырам, якія планавалі падарожжы на наступныя дні. У службе падтрымання кампаніі сітуацыю не тлумачаць, абмежаваўшыся заяваю, што перавознік робіць усё магчымае, каб аднавіць спалучэнне ў поўным аб'ёме. Пасажырам, чые рэйсы былі адменены, абяцаюць вярнуць поўны кошт квіткоў, але гэта малое суцяшэнне для пасажыраў, якія, напрыклад, накіроўваліся ў Віленскі аэрапорт для далейшых падарожжаў. Напярэдадні сустрэчы з Уладзімірам Пуціным на Алясцы, што мае адбыцца ў пятніцу, з Дональдам Трампам паразмаўляюць Уладзімір Зеленскі, генеральны сакратар НАТО і лідары еўрапейскіх дзяржаваў. Гэта ў сетцы Экс паведаміў Фрыдрых Мерц. Канцлер ФРГ кажа, што бакі абмяркуюць варыянты ціску на Расію, мірныя перамовы і тэрытарыяльныя прэтэнзіі. Сам жа Дональд Трамп заявіў, што сустрэча з Пуціным на Алясцы будзе спробнай. На ёй амерыканскі прэзідэнт плануе заклікаць Маскву спыніць вайну ва ўкраіне. Са словаў Трампа, пасля сустрэчы, прызначанай на пятніцу, могуць адбыцца перамовы з удзелам прэзідэнта Украіны. Таксама Трамп выказаў незадаволенасць Уладзімірам Зеленскім, які нібыта адмаўляецца разглядаць тэрытарыяльныя саступкі Расіі для урэгулявання канфлікту.
Мяне крыху турбуе тое, што Зеленскі казаў, маўляў, мне трэба атрымаць канстытуцыйнае ухваленне. То бок у яго ёсць ухваленне, каб увайсці ў вайну, забіваць усіх. Але яму трэба ухваленне, каб правесці абмен тэрыторыямі, бо будзе адбывацца пэўны абмен землямі. Я ведаю пра гэта праз Расею і праз размовы з усімі на карысць, на дабро Украіны. Якім чынам перамовы Трампа і Пуціна могуць паўплываць на сітуацыю ва ўсім усходнееўрапейскім рэгіёне, ды ці могуць разлічваць на хоць якія змены беларусы? Пра гэта ў эфіры праграмы «Студыя Белсат» мае калегі пагаварылі з амерыканістам, дарадцам агенцтва еўраатлантычнай супрацы Антонам Пянькоўскім. Цалкам размову глядзіце на YouTube-канале «Белсат Ньюс». Беларусам мусяць дапамогчы самыя беларусы, бо, як мы за апошнія гады зразумелі, ніхто, акрамя нас, нам не дапаможа. Але ж ўсё ж такі больш фармальна адказваючы на вашае пытанне. Тое, што зараз мусіць адбыцца ў гэтую пятніцу на Алясцы і нейкі наступны дзень альбо дыпламатычныя спробы ЗША могуць неяк зрушыць такі глобальны геапалітычны сюжэт у нашым рэгіёне, могуць адкрыцца нейкія магчымасці, якія дагэтуль былі зачынены для беларускага грамадства, для беларускай грамадскай супольнасці. Вось, таму мы мусім быць аптымістычнымі і чакаць нейкіх магчымасцяў, якія могуць для нас адкрыцца. Але увогуле тое, што зараз адбываецца, можа паўплываць на нас як пазітыўна, так і вельмі негатыўна. Сапраўдны беларускі афіцэр, лідар вулічных акцыяў пратэсту і асабісты вораг Лукашэнкі. Сёння 69 гадоў споўнілася Міколу Статкевічу. 6-й дзень народзінаў запар палітык сустракае за кратамі. Мікола Статкевіч – даўні супернік рэжыму Лукашэнкі. Пасля рэферэндуму ў 2004 годзе яму прысудзілі 3 гады хіміі, а пасля выбараў 2010-га ён атрымаў 6 гадоў зняволення. Апошні раз палітыка затрымалі ў траўні 2020-га, калі ён ехаў на перадвыбарчы пікет Святланы Ціхановскай. Яго судзілі разам з Сергеем Ціхановскім, Ігорам Лосікам, Дмітрыем Паповым ды іншымі палітвязнямі. Вырак – 14 гадоў зняволення. Пакаранне ён адбывае ў глыбоцкай калонію і амаль 1000 дзён пра Статкевіча няма ніякіх вестак. 5 гадоў таму Беларусь была ахопленая масавымі пратэстамі, уздымам надзеі і салідарнасці. Аднак сёння шмат хто адчувае стомленасць, страх і бездапаможнасць. Пераменаў не адбылося, невінаватыя за кратамі, сотні тысяч вымушаныя жыць у выгнанні. Што такое выгаранне і як з ім змагацца? Адказ псіхолагаў на сайце Белсату. Паводле Ганны Матуляк, беларусы ўжо 5 гадоў жывуць у зацяжной траўме без аднаўлення. 2020 быў траўматычным годам і падзеямі не толькі палітычнымі, але і экзістэнцыяльнымі. Таму што многія з нас адчулі такі стан абуджэння, салідарнасці, надзеі. Але адначасова з гэтым было вельмі шмат гвалту, разбурэння даверу для многіх, страты дому з наступнымі крызіснымі і траўматычнымі наступствамі. У свою чаргу Людміла Маліноўская падкрэслівае, што апатыя, стомленасць і расчараванне – гэта заканамерная рэакцыя на доўгую напружанасць, асабліва калі няма адчувальных вынікаў. Псіхолагі раяць, што важна шукаць падтрымкі ў блізкіх, знаходзіць сэнс у малых справах і ўласных мэтах. Пераключэнне ўвагі з глобальных праблемаў на асабістыя дапамагае захаваць унутраную устойлівасць. Больш парадаў псіхолагаў шукайце ў вялікім матэрыяле на нашай інтэрнэт-старонцы. Больш поўная інфармацыйная карціна дня ў вечаровым эфіры аб'ектыву і студыі Белсат. Я ж з вами развітваюся. Заклікаю падпісвацца на соцсеткі Белсату і да актыўнасці пад нашым выпускам у Ютьюбе. Але не забывайцеся на ўласную бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.